Папраўдзе, мы прыйшлі пазлараднічаць. Мы прыйшлі з радасцю і, дзякуй Богу, змаглі ўвайсці ў палац. Я нават не чакаў, што мы зможам трапіць туды, дзе ён хоць і не хаваецца цяпер, але хаваўся да гэтага. Нават не зразумела, як выказаць радасць, якую мы адчуваем. Сырыя, дай Бог, будзе дэмакратыяй. Дзякуй Богу, мы пазбавіліся яго, і Сырыя рухаецца да лепшага.